У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Аминь. Ласка Пана нашего Иисуса Христа и любов Бога Отца и єдність Духа Святого нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, радостно вас вітать у День Пана, коли Он збирає нас разом, каб стукать у наши сердце, каб казать нам свое слово, каб наладить гэтую хвалю, каб мы могли и гэты тыдзень, які распачынаем разом прожить з Ім. Просим Духа Святого, каб нас асвячаў, каб вучыў нас гэтую сувязь падтрымліваць, не згубіць яе. Пра яе таксама мы сёння пачуем у Божым Слове. Гэтую святую мшу цэлебрую за кожнага з нас, за нашу парафію, за нашыя сем'і. Асаблівым чынам памятаю пра тых, каму асабліва цяжка ў гэтыя дні. На пачатак давайте усвядомім сабе, што мы грэшныя, што слабыя перад Богам, што вельмі Бога патрабуем, каб мы маглі адпаведным чынам перажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемогутному и вам, братья и сестры, что согрешил я им думкой, словом, чувством и заниманием. Тому прошу Пресвятейшую, завсёды Пану Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся
помолимся. Боже, абаронца ўсіх, хто на Цябе спадзяецца, без Цябе няма нічога моцнага, нічога святога. Атулі нас Тваёй міласэрнасцю і навучы нас мудра карыстацца зямнымі дабротамі, каб яны вялі нас да добра вечнага. Праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читання книги Буття. У тыя дні Пан сказаў Абрагаму: «Узмотніўся крык супраць Садома і Гаморы, і грахі іхнія сталі вельмі цяжкімі. Сыду і пагляжу, ці сапраўды чыняць згодна з нараканнем, якое даходзіць да мяне, ці не, я даведаюся». Павярнуліся мужы гэтыя і пашлі ў Садом. Абрагам жа яшчэ стаяў перад Панам. Наблізіўшыся, Абрагам сказаў: «Няўжо ты загубіш справядлівага разам з нягоднікам? Калі знойдзецца ў горадзе 50 справядлівых, няўжо ты загубіш і не пашкадуеш горад дзеля 50 справядлівых, калі будуць у ім? Не рабі гэтак, каб забіць справядлівага з нягоднікам і учыніцца справядлівым, як з нягоднікам. Не рабі так. Ці ж суддзя ўсёй зямлі не чыніць правасуддзя?» І Пан сказаў: «Калі я знайду ў горадзе Садоме 50 справядлівых, то я дарую усяму гораду дзеля іх». І сказаў Абрагаму адказ: «Вось я, будучы попалам і пылам, адважуся гаварыць з Панам. А што калі да 50 будзе не ставаць 5 справядлівых? Знішчыш увесь горад дзеля 5? Ён сказаў: «Не знішчу, калі знайду там 45. І зноў кажа яму: «Можа, знойдзецца там 40? Ён сказаў: «Не ўчыню і дзеля 40. І сказаў: «Няхай не гневаецца пан мой, калі скажу: можа, знойдзецца там 30? Ён сказаў: «Не ўчыню, калі знайду там 30. І сказаў: «Вот жа я пачаў гаварыць з панам. Можа, знойдзецца там 20? І ён сказаў: «Не зруйнуе дзеля 20. І сказаў: «Прашу, няхай не гневаецца пан мой, калі скажу яшчэ раз: можа, знойдзецца там 10? І ён сказаў: «Не знішчу дзеля 10. Гэта Слово Божае. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Слаўлю Цябе всім маім сэрцам, бо пачуў Ты словы вуснаў моих. Перад анёламі спяваю Табе, кланяюся перад святой Твоёй святыняй. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Слаўлю імя Твоё за міласэрнасць Твою і вернасць. Дзень, калі Цябе паклікаў, Ты пачуў мяне, павялічыў моц маёй душы. Пан мяне пачуў, калі
бачыць пакорнага, а ганарыста пазнае здалёку. Калі я пайду сярод няшчасця, ты мяне падтрымаеш, выцягнеш руку сваю супраць гневу маіх варагаў. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Твая правіца ратуе мяне, Пан усё зробіць за мяне. Міласэрнасць твая, Пане, навекі, справу рук твоих не пакідай. Пан мяне пачуў, калі яго паклікаў. Читання послання святого апостола Павла до Колосяну. Брати, похованыя ў Хросце разам з Єзусом, ви увоскреслі так само у ім, дякуючи віри у діяння Бога, який увоскресив його з мертвих. І вас, мертвих праз грахи, і необрезане тіло ваше, Ён оживив разом з ім, дарвавши усі грахи. Ён сцёр запіс наших даўгоў адносна пастановы, які быў супраць нас, і скасаваў яго, прыбіўшы да крыжа. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Мы прийняли духа усиновлення, у яким кличем Абба Отче. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с духом твоим. Читання святого Євангелія паводле Луки. Хвала Тебе, Пане. Калі Езус быў у пэўным месцы і маліўся, і калі перастаў, адзін з вучняў ягоных сказаў яму: «Пане, навучы нас маліцца, як Іян навучыў сваіх вучняў». Ён сказаў ім: «Калі моліцеся, кажыце: Ойча, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам грахі нашыя, бо і мы адпускаем кожнаму даўжніку нашаму, і не ўводзь нас у спакусу». Затым сказаў ім: «Хтосьці з вас, маючы сябра, пойдзе да яго апоўначы і скажа яму: Дружа, пазыч мне 3 боханы, бо сябар мой з дарогі зайшоў да мяне, а ў мяне няма чаго даць яму. А той знутры скажа яму ў адказ: Не турбуй мяне, дзверы ўжо замкнёныя, і дзеці мае на ложку са мною. Не магу ўстаць і даць табе. Кажу вам, калі ён не ўстане і не дасць яму з-за таго, што той сябра ягоны, то за настойлівасці ягонай устане і дасць яму колькі патрабуе. І я вам кажу, прасіце, і будзе дадзена вам.
Шукайце і знойдзеце, стукайце і адчыняць вам. Бо кожны, хто просіць, атрымлівае, і хто шукае, знаходзіць, і хто стукае, таму адчыняць. Калі у нейкага з вас, бацькі, сын папросіць рыбы, ці той падасць яму замест рыбы змяю, або калі папросіць яйка, дасць яму скарпіёна. Калі ж вы, будучы злымі, умееце даваць добрыя дары дзецям вашым, тым больш Айцец Нябесны дасць Духа Святога тым, хто папросіць у яго. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте, кай ласка. Сённяшняе Евангелие, увогуле сённяшняе Божае Слово, як заўсёды, як звычайна, вельмі прыгожае і мае за мэту адкрыць нам штосьці з Бога, каб мы пасля сённяшняй святой імшы, выходзячы з гэтых дзвярэй, трошкі больш Бога разумелі, як Ён глядзіць на нас, які Ён, чаго Ён ад нас хоча. І сёння, думаю, што ўсе заўважылі, што тэма літургіі слова – гэта малітва, такая сапраўдная малітва, якая мілая Богу. І не раз, і не два, і не 10 людзі падыходзілі, не раз сказалі: слухайце, скажыце, кай ласка, вот такую малітвачку вот сказаць, вот у мяне такая сітуацыя, вот у мяне там хтосьці хварэе, альбо каб я змог паступіць, альбо каб экзамены добра пайшлі, або каб нейкі страх знік з майго сэрца, або вот такая ёсць малітва, можа, такая моцная, каб вот дашла да Бога. І такія пытанні, яны маюць у сабе такое штосьці прыгожае, што ў глыбіні сэрца таіць. Чалавек хоча знайсці вось такі штосьці дзейснае у адносінах з Богам, штосьці такое, што працуе. Бо так здаецца, малюся, а нешта не працуе. Вот, неяк не так. Што тут, вот, як это правільна сказаць, як это правільна выразіць? І от сёння нешта падобнае перажывалі і апосталы. Можа, не тое, што там у іх нешта здарылася, но яны бачылі, як моліцца Езус. Тут сёння мы чуем, што от Езус быў у пэўным месцы, маліўся, і калі перастаў, адзін з вучняў кажа: слухай, Пане, навучы нас так маліцца. Штосьці ў гэтым Езусе такое было, што аж захацелася. Вот у этой малітве, калі ён маліўся, калі ён, вот, можа, нейкі супакой, можа, тое, што ў Езуса вот, амаль там усё атрымлівалася, што ён рабіў, хаця мы ведаем, што яго жыццё зямное было трагічным. Але штосьці ў Езусе пасля малітвы і ў часе такое было, што захацелі вучні навучыцца маліцца так, як ён. І Езус што робіць? Езус малітвы не ўкрывае. Ён кажа: добра, калі моліцеся, кажыце так. І вот у сувязі з тым, што Езус сёння кажа, я б хацеў 3 думкі такія сказаць, такія вельмі важныя, якія могуць нам дапамагчы маліцца, станавіцца на малітву. Першая думка такая, што Езус, Ён паказвае, што малітва – гэта сувязь. Гэта не словы, гэта не формула, а гэта сувязь, адносіны. Мы добра ведаем, што ёсць і ў нашым жыцці такія справы, якія без связі не рашыць. Нужны связі, так кажам. Калі няма связі, ну, хоць ты галавой у сценку біся, нічога не вырашыш. А калі у вас ёсць нейкія знаёмствы, нейкія сябры, сваякі, там вот можна іх прыгласіць, пасядзець з імі, потом можа штосьці парашаць там. Можа, гэта не надта такі шляхетны, можа, метад, але ён працуе. Ось, калі ёсць связі, то намнога лягчэй жыць. Не хацеў бы я адносіны з Богам так банальна да гэтага зводзіць, але Христос паказвае, што малітва – гэта нішто іншае, як сувязь. Гэта не магія, гэта не заклінанне, гэта не формулы успеха, да. І гэта не пісьмо шчасця. Малітва – гэта сувязь, гэта адносіны. Гэта вось тое, што злучае адну асобу і другую асобу, і тое, што паміж імі ёсць. Гэта ёсць малітва. У канстытуцыях братоў капуцынаў напісана, што малітва з'яўляецца дыханнем любові. Вдох, выдох, да, любові. Гэта ёсць малітва. Неважна, якія ты словы гаворыш, няма лепшых ці горшых словаў. Ёсць сувязь альбо няма сувязі. Вот гэта, па гэтым можна пазнаць малітву. Я магу гаварыць, хоць усе ёсць малітоўнік, кожны дзень чытаць,
Вот просто. Калі ў гэтым няма звароту да асобы, это вообще нічога не працуе. А калі можна сказаць одно слово «Божа», «Пане», «Змілуйся надо мной», просто «Пане», але з усім сэрцам, это намного больш, чым ўсё прачытаць. Вот так неяк працуе. Я думаю, што вы разумееце, пра што я кажу. Таксама, як і ў нас. Хтосьці можа нам цэлы дзень гаварыць, і асабліва жанчыны так вельмі добра гэта адчуваюць. Могуць сказаць: «Слухай, ты са мной нават сёння і не пагаварыў». Такое бывае, да? Таму што не гаварыў пра сябе, ці пра мяне, ці пра нас. Ты проста гаварыў. А калі скажаш одно слово, да, вось, вітай, добра, што ты ёсць. І гэта ўжо размова, гэта ўжо сувязь. І вось пра гэта сёння кажа Езус. Якую сувязь ён нам прапануе, калі мы молімся? Яна заключаецца ў першым слове. А гэтае слово «Ойча», «Татачка», там дословно. Раней у Ізраілі Бога называлі по-рознаму, розныя прыкметы. Эль-Шаддай – это усемагутны. Казалі усемагутны, Аданай, Пан, Элохім, Бог, в такім значэнні вельмі узнёслы. Хтосьці вельмі высокі, хтосьці вельмі моцны, хтосьці недасяжны. А Христос, ён робіць пэўную рэвалюцыю. Мы уже прывыклі, што Ойча нас з дзяцінства навучылі, і Ойча нам вухі не рэжа. А Езус от першы сказаў: «Звяртайцеся, татачка, звяртайцеся, Ойча». Вось які ён. Езус нам аб'яўляе Бога. Ён паказаў, як ён звяртаецца да яго. Мы не да нейкага начальніка звонім, калі становімся на малітву. Мы размаўляем з нашым айцом, які нас нарадзіў, які нас стварыў, які нас ведае вельмі добра. І вось гэта, калі ў гэта ўдумацца, гэта вельмі многае мяняе у нашай малітве. Але ў гэта трэба ўдумацца. Бо Езус сёння не дае нам формулу малітвы, а дае нам стыль мышлення. Як я думаць павінен, калі хачу навучыцца маліцца? Як думаць? Спачатку звярнуцца да Айца, успомніць, што ў мяне ёсць Айцец, родны. Потым праславіць яго. Не толькі адразу свае справы казаць, але сказаць: «Хай твоё імя свяціцца, хай твоё імя усе народы пазнаюць, хай твоя воля споўніцца». Вось як думаць маем, калі молімся. Гэта ўжо думанне любові, калі я думаю спачатку пра яго, а не пра сябе. Гэта любоў, гэта сувязь, правда? Вось гэта першая думка, што малітва – гэта сувязь. І не важна, што мы гаворым. Калі гэта сувязь шчырая і верная, то малітва працуе. Па-любому, яна ёсць, яна існуе у нашым жыцці. Калі сувязі няма, што б я ні гаварыў, малітвы няма. Другая думка. Не ведаю, ці вас гэта зачапіла, ці не зачапіла. І такая фраза Езуса: «Прасіце, і будзе дадзена вам, шукайце, і знойдзеце, стукайце, адчыняць вам, бо кожны, хто просіць, атрымлівае». Мяне зачапіла, бо ў жыцці бывае, што просіш і прасіў і нямала, а не ўсё атрымаў так, як хацеў. Не ўсё. Я думаю, што і у многіх з вас в жыцці вопыт такі, што прасіў, а не так яно атрымалася, як я прасіў. А Езус так і кажа: «Прасіце і атрымаеце». І потым пацвярджае прыкладам у адносінах сяброў і прыкладам бацькі і сына, што не дай жа ж бацька сыну чагосьці дрэннага, змяю замест рыбы. Не дай жа, ніводзін бацька. Ён кажа: Бог тым больш не можа не даць. Гэта цікава. Езус правацыруе нас падумаць: а што гэта за адносіны такія? Чаму я гэтага не бачу? Чаму я не бачу, што я атрымліваю? Таксама важна пра гэта задумацца. Чуў такое, што вельмі адно з самых важных умеласцяў у жыцці, якія можна навучыцца, гэта навучыцца чуць слова «не», навучыцца у сваім жыцці траціць. Гэта адно з самых вялікіх, што мы павінны навучыцца ў сваім жыцці, каб быць шчаслівымі, каб змаглі спакойным сэрцам адысці з гэтага свету і перайсці ў вечнасць. Навучыцца траціць. Бо большую частку жыцця, насамрэч, мы трацім, мы не атрымліваем таго, чаго мы хочам. У гэтым ёсць нейкая свая такая Божая педагогіка. І вельмі хораша, вельмі часта, не ведаю, многім страшна людзям сказаць «не», і страшна людзям пачуць «не» таксама. Не ведаю, з чым гэта звязана. Можа таму, што калі чую «не», адразу можа здавацца, што значыць я непатрэбны, нелюбімы, я каму-то не падабаюся, калі ён мне кажа «не».
А Бог нас вучыць, так часамі здаецца, і сапраўды калі казаць пра нейкае шчырае сяброўства, такое прыгожае, вот гэта месца, дзе я магу сказаць не, але чалавека не пакіну. Што не, я не магу, гэтага не жадаю даваць табе ці штосьці прапаноўваць, але я цябе не пакідаю. Вот Бог ён такі таксама. Ён можа нам сказаць не, ён свабодны, не ўсё ён хоча даваць так, як мы гэтага хочам. Але ва ўсім гэтым ён аб'яўляе нам, што шукай, будзь са мной, звяртайся, я тут, я пры табе. Нават калі я табе кажу не, я цябе не пакідаю. І вельмі важна, можа, дзякуючы гэтаму не, я змагу адкрыць у сваім жыцці нейкі большы дар, дар ягонай прысутнасці. І трэцяя думка такая, яна вось з пілігрымкі біскуп Клемент сказаў у Даўгінаве нам пропаведь, мне вельмі спадабалася. Ён казаў, што вера без малітвы, вот як жыццё без сяброўства, оно такое пустое. Вось калі мы кажам, што мы веруючыя людзі, малітва мае існаваць у нашым жыцці. Вот гэтая сувязь. Як жыццё без сувязі, яно такое выжыванне, яно несмачнае, яно сумнае. Падобна ёсць і ў жыцці веры. Калі няма малітвы, няма сустрэчы, ну што гэта за вера, насамрэч? Гэта такая нейкая дзіўная рэлігійнасць, хутчэй за ўсё неўратычная. І вось сёння Христос кажа, што калі вы, будучы злымі, слабымі, грэшнымі, умееце даваць добрыя дары сваім дзецям, то Отец дасць Духа Святога тым, хто папросіць у яго. Вот самы галоўны дар – гэта Дух Святы. А Дух Святы што гэта такое? Гэта нішто іншае, як сувязь паміж Айцом і Сынам. Гэта любоў. Гэта і ёсць Дух Святы. І вось тут троху такое святло на сённяшні дзень. Чаго ў малітве, навошта мы да малітвы звяртаемся, навошта мы яе распачынаем? Мы часта думаем пра свае справы, а перадусім мы молімся, каб атрымаць Духа Святога. Каб мы змаглі зноў адчуць, перажыць гэтую сувязь, што я і Айцец, мы разам. Ён любіць мяне, я люблю Айца. А гэтая сувязь, яна ажыўляе ўвесь гэты свет, увесь, усё, што створанае. І маё жыццё, і жыццё усіх іншых, прыроды, звяроў, усяго. Вось гэтая сувязь. Таму сёння захочваю і сябе, і вас, дарагія браты і сёстры, памаліцца да Бога, як умееце, і папрасіць Духа Святога. Божа, аб'яві мне сваю сувязь, сваю прысутнасць, тое, што ты побач са мною. Вось гэта самы вялікі дар. І, напэўна, калі мы пачнем так маліцца, то мы будзем падобныя на Езуса, калі ён моліцца. Будзе адчувацца, што мы людзі малітвы, што нешта там нейкая ёсць такая сувязь. Яшчэ адну думку скажу, нешта доўга гавару сёння. Ёсць такі праваслаўны, такі старец, Паісій Святагорец. У яго пыталіся, што такое малітва, і ён распавядаў, ён быў жаўнерам, я не помню, што там за войны былі, Першая міравая была. І ён казаў, што іх атряд быў, іх было 160 чалавек, і іх акружылі 1800. І трэба было хуценька так астрэльвацца, там яму камандзір крычыць: давай, падкідвай, паднось там бомбы, такое там, снаряды. А ён быў связістам. А ён кажа, я падумаў, трэба хутчэй антэну наладжваць, каб звязацца са сваімі начальнікамі, каб папрасіць дапамогі. І ён антэну настройвае, не настройваецца, яму крычыць: давай сюды снаряды, забудзь пра гэту антэну. Ён кажа, я падбягу, адзін снаряд падкіну, далей антэну наладжваю. І атрымалася наладзіць, і ён такі 2 слова сказаў, там, мы акружаны, там, да, вось, і ўсё. І кажа, выслалі там самалёты, ўсё, і атрымалася іх вызваліць. Да. Толькі дзякуючы таму, што ён не снарядамі, а антэну наладзіў, да, таму што ён гэтую сувязь злавіў. І вось падобна ў нашым жыцці. Шмат рэчаў нас атакуе, шмат спраў, шмат перажыванняў, і ўсё неяк сваімі сіламі мы спрабуем. І часта забываемся, што ёсць у нас гэтая антэна ад моманту хросту, антэна сувязі. Але можа яна быць не наладжаная, яна можа не дзейнічаць. Мы можам так адбівацца. Колькі мы будзем адбівацца, не ведаю, але ўсё можа быць зусім інакш, калі я гэтую сувязь зловлю. Няхай жа мы яе зловім. Амэн.
Вызнаем нашу веру. Веру у адзінага Бога. Отца и Сына. З верою ў збаўчую моц Езуса Христа ўзнясём праз яго пасрэдніцтва да Бога Айца нашыя супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб яго вера, надзея і любоў паказвалі свету шлях да Божага валадарства. Цябе просім. Молімся за святога Айца Льва XIV, каб пад кіраўніцтвам Духа Святога ён садзейнічаў умацаванню сярод хрысціянаў сапраўднай еднасці. Цябе просім. Молімся за маладых людзей, якіх Хрыстус кліча прапаведаваць добрую навіну аб Божым валадарстве, каб дзеля яго яны змаглі пакінуць усё і знайшлі ў гэтым сапраўднае шчасце. Цябе просім. Молімся аб добрым надвор'і на час сёлетняга жніва. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні, апецы Маці Божыяй для Паўла, Рэгіны, Паўла, Ванды і Юрыя. Цябе просім. Молімся аб ласцы здароўя для Ірыны, таксама аб ласцы здароўя для Святланы. Цябе просім. Памолімся ў дзень пажылых людзей, за ўсіх нашых родных у сталым узросце, нашых бабуляў, дзядуляў, жывых і памерлых, каб Бог жывым благаславіў, даваў суцяшэнне, сілы, надзею і радасць жыцця, а памерлых прыняў у сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы ўмелі дзякаваць Богу за атрыманую ад яго дапамогу. Цябе просім. Просім Цябе, Божа, учыні, каб мы не пераставалі ўзносіць да Цябе малітвы і вучыліся распазнаваць Тваю волю праз Хрыста, Пана нашага. Красою, благою,
Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Усемагутны Боже, прымі дары, якія мы Табе складаем з таго, што, дзякуючы Твоёй шчодрасці, атрымалі. Няхай праз моц Твоёй ласкі гэтая ахвяра асвяціць наша зямное жыццё і прывядзе нас да радасці вечнай праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавецтва нарадзіўся з Панны Марыі, праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі і арханёламі і з усімі святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Госанна на вышинах, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего престя в хвале.
успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Христом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Молімся да Отца Нябеснага, як нас навучыў Езус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Пане Езу Хрысте, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і владарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. Перадайце бліжняму знак супакою. Поранку Божий, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Поранку Божий, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Поранку Божий, які береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, шчаслівыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане,
я не варт ваших, але скажи толькі слово, і будзе моя душа. Благослови, душа моя, Пана, и не забывай про все его добродействия. Кожний, хто прагне, кожний слабий, іди до криниці,
костёл ягонае цела, нас Духом Святым яднае. Абба, Отче, Абба, Отче, Бог ёсць любоў, Ён жыццё дае, і сам сваёю рукою ад смерці нас выбаўляе, вядзе да святла і супакою. Абба, Отче, Абба, Отче, Абба, Отче, Абба, Отче. Молимся. Пане наш Божа, мы приняли наисвятейший сакрамент вечный успомин муки Твоего Сына. Учини, каб гэты дар Яго невыказной любови посприяў нашему збавленню. Праз Христа Пана нашага. Послухайте, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Шчыры дзякуй вам за кожную малітву, ахвяру, дапамогу на карысць касцёла і кляштара. Вялікая падзяка тым, хто учора быў у гарадку на талацэ, хто там дапамог на месцы старога касцёла яшчэ прыбраць, пачысціць. Дзякуй тым, хто прыбіраў касцёл на гэтым тыдні, дапамагаў касіць. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас Пан Езус і святы наш Айцец Францішак. На гэтым тыдні адзначаем у аўторак, 29 ліпеня, успамін святых Марты, Марыі і Лазара, сяброў Езуса Хрыста. У чацвер, 31 ліпеня, успамін святога Ігнацыя Лайолы, прэзбітэра. У пятніцу, 1 жніўня, успамін святога Альфонса Марыі Лігуоры, біскупа і доктара касцёла. У суботу, 2 жніўня, свята Найсвяцейшай Панны Марыі Анёльскай з Парцюнкулі. У гэтую суботу, 2 жніўня, дзякуючы прывілею святога Францішка, які ён выпрасіў у папы тагачаснага, кожны чалавек, які наведае свой парафіяльны касцёл, можа атрымаць адпуст пры звычайных умовах на свята Маці Божай Анёльскай. Таксама на гэтым тыдні пасля вячэрняй святой імшы адбудуцца набажэнствы першай пятніцы і першай нядзелі месяца. Сардэчна запрашаем. Сёння, пасля кожнай святой імшы, адбываецца благаслаўленне вадзіцеляў і транспартных сродкаў, таму што ў пятніцу быў успамін святога Хрыстафора, апекуна вадзіцеляў. Таму зробім так, што я, пэўна, малітву благасловення вадзіцеляў і саму малітву благословення прочитаю тут, каб на одной парковці там не встаць, на другой поблагословлю вас, а потым уже по парковках пройдуся і акраплю транспартныя сродкі. Добра? Шчыры дзякуй вам за супольную малітву. На гэты тыдзень прыміце благословенне. Паколькі благословення сродкаў гэта не належыць да літургіі святой імшы, то я падразу поблагословлю як заканчэнне імшы і потым ад амбонкі яшчэ поблагословлю вадзіцеляў. Пан з вамі. Няхай вас благословіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы.
Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуєм Пану Богу. Святы Арханёле Міхале. Добры Божа, Ты зайцоўскаю апекаю клапоцішся пра сваё стварэнне. Выслухай нашыя просьбы і адары сваіх слугаў здароўем душы і цела, каб яны маглі выконваць свае абавязкі, а напрыканцы зямной пілігрымкі маглі вярнуцца да Цябе. Просім аб благаслаўленні тых, хто будзе карыстацца транспартнымі сродкамі. Божа, Ты моцаю свайго слова стварыў сусвет і даў чалавеку ўладу над усім стварэннем і сілу удасканаліваць свет паводле намеру Тваёй волі. Благаславі усіх кіроўцаў і іх транспартныя сродкі, якія з'яўляюцца плёнам чалавечай мудрасці і працы, каб яны служылі дабру людзей, іх працы і адпачынку. Праз заступніцтва святого Хрыстафора адары разважлівасцю ўсіх, хто будзе карыстацца імі. Няхай асцярожна і бяспечна праводзяць свае падарожжы і клапоцяцца пра бяспеку іншых людзей. Няхай у дарозе заўсёды ім спадарожнічае Хрыстус, які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Хвалім Цябе, Пане,